А ці вы чулі пра тое, як украінская паўстанцкая армія на тэрыторыі Беларусі змагалася супраць савецкай улады да самага 1952 году? Хутчэй, наўрад ці. Бо калі на сённяшні дзень УПА шануецца ва ўкраіне, у Расіі гэтай тэмы баяцца як агню, а ў Польшчы ставіцца з насцярогаю, то ж у Беларусі мы ніколі і не чулі пра гэтую вайсковую арганізацыю. А яна, між іншым, здолела ахапіць сваёй збройнай дзейнасцю такую добрую частку Беларусі і нават зладзіць сумесныя акцыі спраціву супраць бальшавікоў разам з беларускімі антыкамуністычнымі партызанамі. Пра гэта у гэтым выпуску я і раскажу. Украінская паўстанцкая армія. Што пра яе варта ведаць? Яна ставіла за мэту адраджэння украінскай незалежнасці ў этнічных украінскіх межах, ды змагалася супраць нацыстаў, саветаў і польскіх вайсковых фармаванняў, напрыклад, арміі краёвай. Вы, пэвна, думаеце, ясна, зразумела, а пры чым тут мы? Рэч у тым, што беларускае Палессе, а менавіта часткі раёнаў Берасцейскай, Пінскай і Палескай абласцей БСР падпала пад іх сферу інтарэсаў, бо гэтай землі яны лічылі украінскімі. Яшчэ ў 1930-х гадах украінцы пачалі ствараць уласныя палітычныя ды вайсковыя структуры на беларускім Палессі. У той час, калі заходняя частка Беларусі знаходзілася ў складзе Польшчы. Прыход сюды ў 1939 годзе савецкай улады не стварыў небяспекі для украінскіх арганізацыяў, бо саветы вельмі былі занятыя змаганнем з польскім кантынгентам. Да 1944 году паўднёвыя раёны Беларусі былі цалкам ахопленыя украінскай партызанкай. Паміж украінскімі антыкамуністычнымі збройнымі фармаваннямі і беларускімі не ўзнікала канфліктаў, нават нягледзячы на тое, што першы прэтэндавалі на беларускае Палессе. Ёсць вядомыя выпадкі ўзаемадзеяння паміж атрадамі УПА і беларускімі атрадамі антыкамуністычнага супраціву. Так, напрыклад, у 1941 годзе атрады УПА «Палеская сеч», падначаленыя атаману Тарасу Бульбе-Бараўцу, разам з беларускай народнай самаабаронай, якой кіраваў Усевалад Родзька, а пазней і Міхал Вітушка, ладзілі сумесныя рэйды ў паўднёвай Беларусі супраць бальшавікоў. Дасягнуць гэтага атрымалася дзякуючы вызначанай ідэалагічнай палітыкі УПА, якая спрыяльна ставілася да ўсіх паняволеных бальшавікамі народаў, у тым ліку і беларускага народу. Да беларусаў кіраўніцтва УПА вызначыла наступную лінію паводзінаў. Нашай палітычнай мэтай з'яўляецца падтрымка лаяльнага стаўлення да беларускага насельніцтва. Мы павінны ім тлумачыць, што ворагам беларусаў з'яўляюцца немцы і бальшавікі. Беларусы павінны далучыцца да барацьбы за сваю незалежнасць. Падпольныя структуры УПА, што дзейнічалі на поўдні Беларусі, налічвалі каля 12-14 тысяч чалавек. Самым вялікім аддзелам УПА была Берасцейская акруга, пад кодавай назвай Крычаўскі, на чале з Зіновіем Саўчуком. Яна складалася са 120 невялікіх атрадаў па 7-10 чалавек. Летам 1944 году на поўдні Беларусі украінская партызанка вяла актыўную дзейнасць, скіраваную супраць падраздзяленняў савецкай арміі, НКВД і мясцовай дзяржаўнай адміністрацыі. У тым ліку вяла агітацыйную дзейнасць. У ліпені 1944 года у Дзівінскім раёне дзейнічаў аддзел УПА, які налічваў каля 400 партызанаў. Падобныя атрады папаўняліся, як сведчылі савецкія партыйныя дзеячы, дзякуючы мясцовым жыхарам і добраахвотнікам, якія ўцякалі, у тым ліку, ад мабілізацыі ў савецкую армію. Быў выпадак, калі 114 новабранцаў Оскага сельсавета уцяклі ў лес, каб пазбегчы мабілізацыю ў савецкую армію, пры гэтым абстраляўшы 2 супрацоўнікаў ваенкамата. Атрады УПА ў Дзівінскім раёне здолелі паралізаваць дзейнасць савецкай адміністрацыі, а гэтаксама знішчылі шляхі камунікацыі. У Кобрынскім раёне яны спалілі 9 мастоў на дарозе Кобрын-Дзівін. 80 бульбаўцаў уступілі ў зацяты бой у ваколіцах мястэчка Антополь з атрадамі савецкай арміі. 27 кастрычніка у вёсцы Новасёлкі Дзівінскага раёна у выніку ўзброенага нападу былі забітыя 2 савецкіх пагранічніка, сакратар Дзівінскага райвыканкама і упаўнаважаны па вайсковых пастаўках Першага беларускага фронту. Паводле дадзеных НКВД, 25 кастрычніка у вёсцы Гута на адрэзку Берасці-Ковель у выніку нападзення былі спаленыя ўсе дакументы і расклеены антыкамуністычныя улёткі. Быў нават зафіксаваны напад на самалёт Іл-2 у Маларэцкім раёне сіламі 5 партызанаў. Каб змагацца з украінскай партызанкай, савецкая ўлада разгарнула ў 1944 па 46 гады
чекістська військової операції, супольна з регулярною савецькою армією. За студень 1945 года у выніку вялікай аперацыі ў берасцейскай і пінскай вобласцях было аточана каля 839 населеных пунктаў, абшукана 48 799 подворкаў, праверена 165 137 чалавек, прачасана 12 000 квадратных кіламетраў лясоў і балот. Было арыштавана 3808 чалавек, забіта 98. Зліквідавана 33 атрады УПА. З ліпеня 1944 па лістапад 1945 органы НКВД аголам арыштавалі 97 607 чалавек і 3808 знішчылі. Прычым сярод арыштаваных не абавязкова маглі быць партызаны. Часцяком арыштоўвалі па нейкіх надуманых палітычных прычынах мірных людзей. Нягледзячы на вялікія страты атрадаў УПА, яны працягвалі акцыі супраціву. Проста адкрытая барацьба змянілася на канспіратыўную. Цяпер жа ладзіліся толькі дробныя дыверсіі і акцыі супраціву, скіраваныя на асобных савецкіх дзеячаў. Самым гучным выпадкам стаў падрыў у 1949 годзе пінскага гарадскога клуба, дзе адбываўся савецкі партыйны сход. У сакавіку таго ж году атрад УПА сумесна з падраздзяленнямі беларускіх партызанаў здзейснілі напад на будынак дзяржустановы ў Хайнаўцы. Некаторыя атрады УПА даходзілі ажно да Наваградка. Сакратары райкаму білі ў званы. Яны не ведалі, што з гэтым рабіць. Адзінае, што заставалася, гэта пісаць лісты ў Менск з просьбай павялічыць вайсковы гарнізон у гарадах ды мястэчках. Савецкія знішчальныя батальёны працягвалі ладзіць рэйды і зліквідоўваць атрады УПА. У тым ліку ў шэрагі ўкраінскіх партызанаў укараняліся даносчыкі і агенты. У тым ліку ствараліся псеўдаатрады УПА, якія ведалі на добрым узроўні ўкраінскую мову. Адзін такі атрад на чале з кіраўніком НКВД Пінскай вобласці, падпалкоўнікам Кузьміным, спрычынілася да знішчэння аддзела УПА Юркевіча, Грачуна і Грэчкі. За перыяд 1950 па 52 год карныя органы Міністэрства дзяржаўнай бяспекі Савецкага Саюзу знішчылі або затрымалі большую частку актыўных украінскіх партызанаў. У тым ліку рассакрэцілі найважнейшыя іх схованкі. Апошняя ўзброеная група УПА «Грыцы» складам да 5 чалавек была цалкам разбіта аператыўнай групай Міністэрства дзяржаўнай бяспекі СССР па Пінскай вобласці ў лютым 1952 года. Такім чынам, структуры УПА на Беларусі спынілі сваё існаванне. Тое, што яны змаглі так доўга па часе дзейнічаць на беларускай зямлі, а гэта каля 10 год, абумоўлі на тым, што атрады УПА мелі вельмі добрую структуру і арганізацыю, а ў тым ліку мелі падтрымку сярод мясцовага насельніцтва. На сённяшні дзень у Беларусі тэма дзейнасці украінскай паўстанцкай арміі на беларускім Палесе рыхтык гэтаксама забаронена, як і тэма дзейнасці беларускага антыкамуністычнага супраціву. Яна, напэўна, патрабуе дадатковага даследавання, аналізу і пераасэнсавання. Інакш так і працягнем жыць разам з савецкай міфалогіяй і прапагандай пра нейкіх бандытаў і нацысцкіх служкаў. Даслайце гэты выпуск сваім сябрам і сяброўкам, каб яны таксама ведалі пра дзейнасць УПА на беларускім Палесе. Яшчэ пачуемся. Шчыры дзякуй за прагляд. Калі вам падабаюцца выпускі, то спадарства можа падтрымаць іх выхад або на Патрыёне, або па спонсарскай падпісцы на Ютубе.